С далекой Фатимы доносится звон з'явление Марии, для нас веститьем. Аве, Аве, Аве Мария, Аве, Аве, Аве Мария. Дык пойдем за мати, просвет полный слез, каб скласти на руки Марии наш лёс. Аве, Аве, Аве Мария, Аве, Аве, Аве Мария. Цудовная Пані незвыклой красы, ружанец тримає, би краплі роси. Аве, Аве, Аве Марія, Аве, Аве, Аве Марія. Ружанец покута, ратунок для нас, у долине легкой и в смертный час. Аве, Аве, Аве Мария, Аве, Аве, Аве Мария. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Падчас гэтай святой імшы малюся за памерлую шумскую Вікторію, пятую гадавіну ад яе смерці, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, жыццё вечна ў валадарстве нябесным для памерлай Вікторыі. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашы недасканаласці і грахі. Спавядаюся Богу усямагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усямагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молімся, усемагутны вечны Божа, Ты шчодра даеш усім, хто Цябе просіць больш, чым яны заслугоўваюць і жадаюць. Будь да нас міласэрны і прабач нам грахі, якія непакояць нашае сумленне, а таксама дай нам тое, аб чым прасіць Цябе мы не адважваемся. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына,
які з тобою живі і владарицю єдності Духа Святого, Бог през усе веки вічные. Амен. Читання книги пророка Малахії. «Дерзкие супроть мне словы ваши, кажа пан. А вы пытаете, что мы кажем супроть себе. Вы говорите, марная справа служить Богу, бо якая карысь, что мы захоўвалі Яго наказы і хадзілі ў жалобе перед Панам Магуццю. А цяпер мы называем шчаслівымі ганарлівых і тыя, хто чыніць беззаконне, уладкоўваюцца ды выпрабоўваюць Бога і уцякаюць. Так казалі адзін аднаму тыя, хто баіцца Бога. Але пан прыслухаўся і пачуў, і была напісана перад ім кніга успаміну пра тых, хто баіцца пана і ушановвае ягонае імя. Яны будуць мае, кажа пан Магуццяў, маёй уласнасцю ў дзень, які я ўчыню. І буду літасцівы да іх, як літасцівы чалавек да сына свайго, які служыць яму. І тады зноў убачыце розніцу паміж справядлівым і бязбожным, паміж тым, хто служыць Богу, і тым, хто не служыць яму. Бо вось прыйдзе дзень, палаючы быццам печ. Тады ўсе ганарлівыя і бязбожныя стануць як салома, і спаляць іх надыходзячы дзень, кажа пан Магуццяў, так, што не пакіне ў іх ні карення, ні галя. А для вас, хто баіцца імені майго, узыдзе сонца справядлівасці і ўздараўленне будзе ў ягоных промнях. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який не ходить заради безбожних і не взыходить на шлях грешних, і між насмешников не засядає, але в законі Пана Його асалода, над їм розважає вдень і вночі. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Ён будзе, як дрэва пасаджанае каля воднага патоку, якое плод прыносіць у свой час, і лісце яго не вяне, а ўсё, што ён чыніць, яму удаецца. Шчаслівы чалавек, які спадзяецца на Пана. Не такі лёс бязбожных, яны як мякіна, што вецер разносіць, бо ведае Пан шлях справядлівых, а дарога бязбожных загіне. Шчаслівы чалавек, які спадзяецца на Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Открый, Пане, сердце наше, каб мы прислуховывались до слова Твоего Сына. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час Єзус сказав своїм вучням: «Хтось із вас, маючи сябра, пойде до його опівночі і скаже йому: друже, позич мені 3 бохани, бо сябр мой з дороги зайшов до мене, а у мене нема чого дати йому.
А той знутры скажа яму адказ: «Не турбуй мяне, дзверы ўжо замкнёныя, і дзеці мае на ложку са мною. Не магу устаць і даць табе». Кажу вам, калі ён не ўстане і не дасць яму з-за таго, што той сябра ягоны, то з-за настойлівасці ягонай устане і дасць яму, колькі патрабуе. І я вам кажу, прасіце і будзе дадзена вам, шукайце і знойдзеце, стукайце і адчыняць вам. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае, і хто шукае, знаходзіць, і хто стукае, таму адчыняць. Калі у нейкага з вас, бацькі, сын папросіць рыбы, ці той падасць яму замест рыбы змяю? Або калі папросіць яйка, дасць яму скарпіёна? Калі ж вы, будучы злымі, умееце даваць добрыя дары дзецям вашым, тым больш Айцец Нябесны дасць Духа Святога тым, хто папросіць у Яго. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Паслухмяныя закліку нашага Збавіцеля, прасіце і будзе дадзена вам. Просім Айца, які у небе. Молімся за паўсюдны касцёл, каб Дух Святы напаўняў яго сваім святлом. Цябе просім. Молімся за ўсіх жыхароў зямлі, каб яны шукалі і знайшлі збаўцу Езуса Хрыста. Цябе просім. Молімся за законнікаў і законніц, каб яны праслаўлялі Бога ад свайго імя і ад імя ўсяго свету. Цябе просім. Молімся за памерлых, асабліва за памерлую Вікторыю Шумскую, 5-ю гадавіну ад яе смерці, таксама за нашага памерлага ксяндза пробашча Яна Варанецкага, каб яны славілі Бога ў вечнасці за яго міласэрнасць. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб падчас малітвы мы найперш праслаўлялі Бога і дзякавалі Яму за атрыманыя ласкі. Цябе просім. Кожны, хто просіць, атрымлівае, таму з верай просім Цябе, добры Ойча, каб Ты даў нам усё, што вядзе нас да збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Марія, Ти цудовна, Маті Бога, ми усі Твої діти. Ти зорка на небі, Ты Панна святая, Ты до трона Бога нашего ведешь. Мария, Мария, у Бога разных ласк для нас проси, каб лепший был свет, у милости жил, о Мария, барани своих детей. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Просим Тебе, Боже, прими установленную Тобой самим ахвяру, освяти нас про святые таємниці, у яких мы, Твои слуги, удельничаем, исполни у нас святую справу откупления праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серці, зносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз свайго мілаванага Сына Слова Тваё стварыў чалавека і у дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне. Праслаўляюць Цябе усе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу з радасцю усклікаючы.
приходить у ім'я Пана. Хосанна на вершинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Пане Езу, Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Вспоминаючи смерти из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеяний по всім світі, удосконали його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу. І дозволь ім убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дні наші, допоможи нам у милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки.
Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно з Твоєю волей, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Amen. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. I z duchem Twoim. Передайте ближньому знак супокою. Всім. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру ягоною. Пані, я не варт, щоб ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Jezu, u sercy Ty moim, radość zbawienia mnie odkrył, stał dla mnie krynicą łask. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Єзу, не покидай мене, моя душа Тобой живе, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви. Не умею я дяковать, Боже, незначно зусім моє слово. Ти прийми моє мовчання, дозволь мені життям своїм дяковать. Ти прийми моє мовчання, дозволь мені життям своїм дяковать. Молимся, усемогутный Боже, ученика удел гэтым сакраменте наталил голод и прагу наших душаў, и учинил нас подобными до Христа,
якого мы прыняли, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Дзякуй вялікі всім за супольную молитву. Прыміце з верай Божае благословенне. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. О Найсвятейша Гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муки нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Троице, Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у валадарства свое прими. Амен. Веру в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и в Иисуса Христа, Сына Его Одиного, Пана наша, який був зачатий от Духа Святого, народився з Деви Марії, замучений при Понскім Пілаті, укрижований, помер и был похований, зашел до отхланий, на третий день воскрес померлых, взошел на небо, сидить праворуч Бога Отца Всемогутного, оттуль придет судить живых и померлых. Веру в Духа Святого, Святый Костел Католицкий, отпущение грехов, воскрешение тела жить. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витая, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородная зачатая, о мой Езу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельно, приведи уся душу до неба и да поможи особливо тим, кому найбільш потрібно. Розважаємо сьогодні таємниці святла, таємниця перша, хрост Пана Єзуса у Йордані. Гэта Сын мой умилованный. Голос з неба над Йорданом безумовно адносіўся да Єзуса, адзінага сапраўднага, спрадвечнага Сына Божага. Але сёння і падчас кожнага хросту гэтыя словы з неба яшчэ як бы па-новаму прамаўляюцца над кожным ахрышчаным. Трэба, каб зерне ласкі, пакладзенае ў нашых сэрцах, гэта значыць унутры ахрышчаных, узрастала і прыносіла багаты плён. Таксама і вы, дарослыя, пакліканы да жыцця згоднага вашаму хросту. Гэта значыць да аднаўлення сваёй веры ў Пана і сваіх касцёльных абавязкаў. Таму што тое, што падчас хросту здзяйсняем, далучае нас усіх асабіста.
Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородная зачатая, о мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, приведи уся душа до неба и да поможи особливо тем, кому найбільш потребна Твоя милосердность. Таємниця другая, Єсус об'являє себе на весіллі у Кані Галілейській. У любым випадку її віра у Сина зостається узнагородженою. Єсус, якому вона цілком віддає ініціативу, здійснює суд, признаючи відвагу і покору Маті. Просьба Марії «Зробіть усе, що тільки вам скаже» зостається завсюди актуальною для християн кожної епохи, а її мета – аднавіць духовныя вынікі ў жыцці кожнага чалавека. Эпізод вясельнага святкавання ў Кані Галілейскай захвочвае нас быць адважнымі ў веры і сведчыць у нашым жыцці аб праўдзе евангельскіх слоў. Прасіце, і дадзена вам будзе. Імя Твоё, прийди владарство Твоё, будь воля Твоя. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не вводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен.
Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Як была спрадвеку, теперь и заўсёды, на веки вечные. Амен. Молися за нас, то Тебе порятунку шукаем. Пробач нам гріхи наші, заховай нас от огня пекельного, приведи уся душу до неба и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємниця третя, ввящення Божого владарства і заклик до навертання. Чоловік не з'являється пасивним свідком уваходу Бога у історію. Єсус закликає нас чинно клопотиться о Божьем владарстве и об Его справедливости, и хоче, аби это стало нашим основным клопотом. Тому что человек покликанный, как руками, розумом и сердцем содейничать поширению Божьего владарства на свете. Относится это особливо до тих, хто покликаний до апостольства, але дотичить так само и кожного человека. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твоєго, Єсус. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. О Марії без греху першородна зачатая. О мой Єзу, приведи все души до неба и да поможе особливо тем, кому найбільше потрібно. Таємниця 4. Перемінення Єсуса на гори Табор. У хвилину перемінення удається почути голос Отця Небесного. «Гэта Сын мой умилованный, Яго слухайте». У гэтых словах заключаецца ўся праграма. Мы павінны слухаць Езуса. Ён аб'яўляе нам Айца і аб'яўляе нам аб тым, хто мы такія. Ён аб'яўляе чалавека самому чалавеку. А таму не будзем жа баяцца Хрыста, узносячы нас да вышыняў свайго боскага жыцця, Ён не пазбаўляе нас чалавечнасці, але наадварот, робіць нас больш людзьмі, надаючы поўны сэнс нашаму асабістаму і грамадскаму жыццю. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, отпусти нам правины наши, які мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, цяпер и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, цяпер и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, цяпер и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, цяпер и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, цяпер и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, цяпер и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, цяпер и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, цяпер и у хвилину смерти нашей. Амин.
Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешних, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, на веки вечные. Аминь. Молися за нас, то у Тебе порятунку шукає. Пробач нам гріхи наші, заховай. Таємниця 5. Установлення Евхаристії. Єzus установив Евхаристію, бо Ён хотів, каб Його адкупленчая ахвяра тривала у кожній епосі і для кожного покоління. Будем вчитися ад Найсвятейшай Панны, життя якої було сапраўднай евхаристичнай екзистенцією. Яна дазволила цалкам сфармавацца праз прысутнасць свайго Божага Сына. Яна, поўная ласкі, з'яўляецца жывым табернакулюмам уцелаўлёнага Слова. Праслаўляючы Хрыста Пана, прысутнага ў Эўхарыстыі, звернемся з дзіцячаю удзячнасцю да той, якая стала каралеўскаю брамаю для Яго прыйсця ў свет. Ойче наш, который есть у небе, святися імя Твое, придзи владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полна ласки, Пана с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пана с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пана с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородна зачатая. О мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огня пекельного, приведи уся душу до неба и да поможи особливо Тим, Кому найбільш потрібна Твоя милосердя. Kyrie eleison. Chryste, paczuj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża,
Духу Святый Боже, Святая Троица, Единый Боже, Святая Мария, Святая Богородица, Святая Панна над паннами, Маті Христова, Маті Костюла, Маті ласки Божией, Маті милосердности, Маті пречистая, Маті беззаганная, Маті непорушная, Маті невинная, Маті наимилейшая, Маті найцудовнейшая, Маті доброй рады, Маті Створителя, Маті Збавителя, Панна наимудрейшая, Панна хвалыгодная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистичная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, сутешальница засмученных, успомога християнов, королева анgelов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева всех святых, королева без греху першородного зачатая, королева у неба взятая, королева ружанца святого, королева семью, королева супокою, королева Беларуси, Маранку Божу, який береш на себе грехи світу, Маранку Божу, який береш на себе грехи світу, Маранку Божу, який береш на себе грехи світу. Молися за нас, Святая Богородица. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволи нам слухом Твоим тешиться трывалым здоровьем души и тела и прославное заступництво на святейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и дарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Твою обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не поручай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, заступница наша, к Сынам Своим нас поеднай, Сыну Своему нас наручай, Сыну Своему нас надавай. У Тебе, Святий Юзефе, шукаємо ми порятунку у нашій недолі. Звертаючись на допомогу до Твоєї найсвятейшої обраниці Панни Марії, з довіром просим так само Твоєї опеки. Праз любов, яка єднала Тебе з найсвятейшою Богородицею, і праз Твою отцовську опеку, якою Ти отуляв Єсуса в дитинстві, покорно просим. Глянь ласкаво на спадщину, якою Єсус Христос здобув кров'ю Своєю і Своїм могутним заступництвом, допоможи нам у потребах наших. Предбачливый опекуние святой семьи Божией. Опекуйся обранным потомством Иисуса Христа. Отхили от нас, мило Отче, всякие помылки и спокусы. Могутный наш оборонца, приди до нас ласкаво с небесною допомогою у гэтым змаганні силами темры, и як некалі ў дзяцінстве выратаваў Езуса от небяспекі, якая пагарджала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы касцёл Божий ад варожых нападаў і усялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нестомнаю апекаю, каб мы па Тваім прыкладзе і Тваёй дапамогаю падтрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Этой величной
сакраменту, шануйма щиро все, тратить моц старое право, Божо новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся, Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покину нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, які живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала, хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала, хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала. Ангел Панський звістував Панні Марії і поченла з Духа Świętego. Zdrowa